Начальнік калоніі, дзе трымаюць сына Віктара Бабарыкі, пайшоў на павышэнне. Палкоўніку Віктару Дуброўку 46 гадоў. Апошнія 13 з іх ён кіраваў ваўкавыскай калоніі нумар 11. Яна прызначаная для рэцыдывістаў, але там жа трымаюць як мінімум 15 палітычных вязняў. Гэта альбо людзі, якія мелі судзімасці да таго, як далучыліся да дэмакратычнага руху, альбо тыя, каго адміністрацыі калоніі каралі за непадпарадкаванне. Менавіта па апошняй схеме туды трапіў сын Віктара Бабарыкі Эдуард. Яму дадалі 2 гады нібыта за тое самае непадпарадкаванне. Цяпер, дарэчы, могуць дадаць і яшчэ 2, бо Эдуарда пачалі зноў судзіць літаральна на мінулым тыдні. Абвінавачванне ўсё тое ж падпарадкаванне адміністрацыі калоніі. І падобна, што такая праца Дуброўкі на пасадзе начальніка калоніі спадабалася наверсе, бо цяпер палкоўніка паставілі першым намеснікам начальніка дэпартамента выканання пакаранняў па ўсёй Гродзенскай вобласці. Замест яго цяпер ваўкавыскай калоніі будзе кіраваць чалавек, які таксама працуе там ужо даўно. Гэта 44-гадовы падпалкоўнік Віталь Шафаловіч. Раней ён доўгі час быў оперупаўнаважаным аператыўнага аддзела калоніі.